у імя Отца і Сина і Духа Святого. Amen. Пан за вами. И с Духом Твоим. Вітаю вас, дорогие браты и сестры. Сегодня распочинаем новый литургичный год. Распочинаем его с первой недели Адвенту. Перыяда, калі мы стараемся перадусім духовно падрыхтавацца до великой урачыстасці Божьего нараджэння. Ну і звычайна такія перыяды, як Адвент, такія перыяды, як Вялікі пост, служаць нам, каб мы трошечку засяроджиліся на сваім духовным жыцці. Выявілі нейкія свае слабасці, нейкія свае схільнасці і стараліся над імі папрацаваць, каб за гэты перыяд стацца яшчэ трошечку дабрэйшымі, лепшымі, святлейшымі людзьмі. Робім нейкія пастановы, стараемся больш духоўнай, такога духоўнага жыцця, наведаваць святыню Божую, можа трошечку часцей, разважаць над Словам Божым. Ёсць святыя імшы раратнія раніцы ў гэты перыяд. Таксама можна ахвяравацца, стаць раненька, каб прыйсці на гэтую службу. Дарагія, падчас гэтай святой імшы будзе маліцца ў наступных інтэнцыях. Просім міласэрнасці Божай за памерлага Олега і таксама здароўя і Божага благаслаўлення для Яўгенія. Каб гэтая ахвяра, якую мы складаем Богу, была яму мілаю, была яму даспадобы, са шчырым пакаяннем перапросім яго за нашыя слабасці, за нашыя грахі, за ўсе нашыя злыя учынкі. Спавядаюся Богу всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Божа, просім Цябе, дай верным Тваім такую ахвоту, каб добрымі справамі падрыхтавацца да сустрэчы Хрыста, які прыходзіць, а ў судны дзень, далучаныя да Яго выбраных, маглі дасягнуць валадарства нябеснага праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табой жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Amen. Читання книги пророка Ісаї. Слово, яке бачив Ісая, син Амоса, про Юдею і Єрусалим. І станеться в опошние дні, що гора дому Пана буде поставлена на вершині горів, і узвиситься понад погорками, і потекуть до її усі племени. І пойдуть многие народи і скажуть: «Прийдіть, і взидім на гору Пана у дом Бога Якубового,
І навучыць ён нас сваім шляхам, і мы пойдзем ягонымі сцежкамі. Бо з Сіёну выйдзе закон і слова Пана з Єрусалема. І будзе ён судзіць плямёны, і асудзяць многія народы, і перакуюць мячы свае на плугі, і дзіды свае на серпы. Не ўздыме народ на народ мяча, і не будуць больш вучыцца ваяваць. Доме Якуба, прыйдзіце, і пойдзем у святле Пана. Гэта Слова Божие. З радостью пойдем у дом Пана Бога. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Узрадовался я, коли мне сказали, пойдем у дом Пана. Вой стоять наши ноги у брамах Твоих, Иерусалим. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Туди взыходять поколінні Пана. Как поводле сведчення Израиля прославлять имя Пана. Там стоять судовые троны, троны дому Давида. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Просите миру для Иерусалима, нехай спокой мають тих, хто любить Тебе. Нехай буде мир у мурах Твоих, добробыт у палацах Твоих. С радостью пойдем у дом Пана Бога. Деля братов моих и ближних моих, скажу я мир Тебе. Деля дома Пана Бога нашего, буду ждать добра Тебе. З радостью пойдем у дом Пана Бога. Читання послання святого апостола Павла до римлян. Браты, вы ведаете час, что пришла уже пора, каб вы обудились со сну, бо теперь избавление ближей до нас, чем тады, калі мы поверили. Ноч мінула і наблизіўся дзень, дык адкінем учынкі цемры і апранемся ў зброю святла. Як у дзень будзем паводзіць сябе прыстойна, не ў гулянках ды ў п'янстве, не ў распусце ды разбэшчанасці, не ў сварках ды зайздрасці. Але апраніцеся Панам Езусам Христом, не дагажджайцеся целу пажадлівасці. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Покажи нам, Пане, свою милосердность и дай нам свое спавление. Аллилуйя, аллилуйя,
за вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У той час Езус сказал своим учням: «Як было у дні Ноя, так буде і у час прийстя Сина Чоловічого. Бо як у дні перед потопом ели, пили, жанилися, выходили замуж, аж до того дня, коли Ной увайшов у ковчег, і не ведали, покуль не прийшов потоп і не забрав усіх, так буде і у час прийстя Сина Чоловічого. Тады двоє будуть у полі, один буде узятий, а другий покинутий. Две будут молоть на жернах, одна буде узята, а другая покинутая. Таму чувайте, бо не ведаете, у який день Пан наш прийде. Пан ваш прийде, бо ведаете, что калі б гаспадар дому ведаў, у якую варту прийде злодій, дык не спал бы и не дал бы подкопать свой дом. Таму и вы будьте готовые, бо Сын Чалавечы прийде у тую гадзіну, калі вы не думаете». Гэта словы Пана. Хвала Тебе, Христе. Нехай словы Святого Евангелия змыюць правины наши. Амин. Дорогие браты и сестры, у вялікія ўрачыстасці, калі перажываем, касцёл у літургіі перажываюць нейкія вялікія падзеі, напрыклад, распачацце новага перыяду, да сваёй паствы звяртаецца архіпастыр со сваім благословленнем, со сваім словам. І сёння мы таксама прачытаем ліст арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліта Мінска-Магілёўскага, скіраванае да нас. Дарагія браты і сёстры, падрыхтуйце дарогу Пану, простымі рабіце сцежкі яму. Гэтымі словамі касцёл звяртаецца да сваіх вернікаў на пачатку новага літургічнага года. З гэтым заклікам у свой час звярнуўся святы Ян Хрысціцель да выбранага народу перад пачаткам публічнай дзейнасці Езуса Хрыста. Адвент напамін аб тым часе ў гісторыі, калі Хрыста людзі не ведалі, калі яны жылі збянтэжаныя і чакалі яго прыйсця. З нараджэннем Хрыста быў пакладзены пачатак новай эпохі. Адвент – гэта час чакання і падрыхтоўкі да ўрачыстасці нараджэння Езуса Хрыста і да яго з'яўлення ў канцы часоў. Папа Францішак навучае, што Бог прыйшоў у дакладны гістарычны момант і стаў чалавекам, каб узяць на сябе нашыя грахі. Ён прыйдзе напрыканцы часоў як суддзя ўсяго, а таксама прыходзіць кожны дзень, каб адведаць свой народ, адведаць кожнага чалавека, які яго прымае ў слове, сакраментах, братах і сёстрах. Гэты новы адвент з'яўляецца новай магчымасцю і новым выклікам. Сёння мы можам спытаць сябе, чаго я чакаю у сваім жыцці. Магчыма, у маім жыцці я больш ужо нічога не чакаю. У мяне ёсць свой гатовы план на будучыню, і гэта здаецца мне дастатковым. Такая сітуацыя можа стаць праблемай, таму што калі я не чакаю нічога новага ў сваім жыцці, мне нічога не трэба ад іншых людзей і нарэшце мне нічога не трэба ад Бога. Для кожнага, хто адкрывае сваё сэрца для Хрыста, Бог у адвенце падрыхтаваў штосьці нечаканае. У сённяшняй літургіі слова ў Евангеліі Езус узгадывае часы Ноя, калі толькі невялікая колькасць выбраных была збаўлена. Наш свет цяпер шмат у чым нагадвае дні Ноя. Эгоізм, перавага цялесных прыемнасцяў, несправядлівасць і грэбаванне правамі іншых. Аднак цяпер Бог выбірае іншыя інструменты, каб навучаць і выхоўваць людзей. Кожная вясёлка на небе пасля дажджу нагадвае нам, што Бог не з'яўляецца дэспатычным, які патрабуе бяздумнай паслухмянасці ад тых, хто ад яго залежыць. У самых разнастайных выпадках жыцця наш нябесны Айцец прапануе шырокія перспектывы для развіцця чалавека. Чалавецтва можа ганарыцца вялікімі навуковымі дасягненнямі, мы умеем
прагназаваць надвор'е, рыхтавацца да землятрусаў, углядацца ў далечыні космасу. На жаль, мы не прыкладаем столькі ж намаганняў, каб зразумець знакі, якія дае нам Бог. Гэтыя знакі датычацца нашага збаўлення, таму яны важнейшыя за уменне распазнаваць прыродныя катаклізмы. Святое Пісанне вучыць нас мудрасці разумець знакі прыйсця Езуса Хрыста для нас. У мінулым было шмат людзей, якія спрабавалі пужаць іншых канцом свету. У сённяшнім Евангеліі Езус выразна кажа, што Бог не хоча аб'яўляць, калі Ён закрые кнігу гісторыі. Христос запрашае нас вучыцца адкрываць знакі прыйсця Пана ў гісторыі нашага асабістага жыцця. Кожны раз, калі мы адчуваем прысутнасць Христа ў нашым жыцці, мы можам абвяшчаць іншым людзям асалоду сустрэчы з Божым Сынам. Не трэба баяцца, калі свет не зразумее нашага евангельскага энтузіязму. Так было ў часы Ноя, калі яго асяроддзе мела сэрца, закрытае на Бога, і не разумела, чаму ён будаваў каўчэг. Дарагія бацькі, браты і сёстры, калі вы расказваеце пра Хрыста, вы робіце вялікія рэчы. Сёння разам з вамі я дзякую Богу за тых, хто распавядае іншым пра Хрыста і прываблівае яго асобаю. Атрымліваючы ласкі ад Бога, давайте не будем забываць распавядаць іншым пра тое, што робіць для нас Бог. Калі мы хочам учыніць гэты адвент асаблівым часам узмацнення веры, Касцёл заахвочвае нас да разнастайных практык. Давайте ў гэтыя дні уважліва слухаць голас Бога, чытаючы і разважаючы над Святым Пісаннем. Падчас адвенту мы можам прысвяціць больш часу асабістай і супольнай малітве. Прыгожай традыцыяй у нашых парафіях стаў удзел у раратніх святых імшах у гонар Дзевы Марыі, на якія мы перад світаннем збіраемся са свечкамі ў руках. На адпаведны лад пакліканы настроіць вернікаў удзел у рэкалекцыях, якія ў гэтыя дні будуць праходзіць у парафіях. Хоць перыяд адвенту не мае сцісла пакаяннага характару, але ў нашым мясцовым касцёле замацавалася традыцыя браць на сябе ў гэты час пастановы адмаўляцца ад усяго таго, што забірае ў нас сілы і час, адцягваючы ад галоўнага, ад засяроджанасці на Хрысце. Варта зразумець, што нашае адвентавае чаканне не можа быць пасіўным і характарызавацца абыякавасцю, духоўнай лянотай, згодай на кампраміс са злом. Такое стаўленне сведчыла б пра неразуменне сутнасці адвенту. Радасць адвенту – гэта не толькі весялосць ад падрыхтоўкі да святаў, а перадусім радасць вызвалення, чування, гатоўнасці да рэальнага і чаканага другога прыйсця любімага і любячага збавіцеля. Калі адвент – гэта не тэорыя, не фальклор, не сентыментальны пабожны звычай, то яго варта ўспрымаць як заклік Касцёла, каб адумацца, каб выправіцца, перамяніцца да лепшага. Сэнс гэтага перыяду літургічнага года ў тым, каб годна падрыхтаваць сябе да свята прыйсця збаўцы, а потым з чыстым сумленнем і са шчырай радасцю сустрэць Божае нараджэнне. Новы душпастарскі год мы распачынаем пад дэвізам апостальства свецкіх знак надзеі для касцёлаў Беларусі. Прадметам нашага клопату і разважанняў будзе ўсведамленне ролі свецкіх людзей у касцёле, што мае паспрыяць таму, каб касцёл ведаў, чым жывуць яго вернікі, якой душпастарскай апекі яны патрабуюць. Няхай новы літургічны душпастарскі год паспрыяе ажыўленню рэлігійнага жыцця нашай парафіі. Дарагія браты і сёстры, адчынім Езусу дзверы нашага сэрца, дазволім яму ўвайсці ў яго і здзейсніць там цуд унутранай перамены. Запалім жа нашае сэрцы падчас сёлетняга адвенту ласкай ад Пана і з гэтым святлом пойдзем туды, дзе пануе цемра, каб цішынёй любові да Бога сагрэць свет, схаваны льдом грахоўнасці. Падрыхтуем дарогу Пану, проста не зробім яму сцежкі да нашых сэрцаў ужо на пачатку адвенту. Наплённае перажыванне святога часу, чакання на прыйсцё збаўцы, адвенту
даручаючы ўсіх нас апецы Багародзіцы Марыі, ад шчырага сэрца благаслаўляю. Устаньма. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Арцыбіскуп Юзаў Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Дзякуем уладыке за скіраванае да нас слова і за благаслаўленне на гэты адказны літургічны перыяд. А цяпер, дарагія, вызнаем нашу святую хрысціянскую каталіцкую веру. Веру ў адзінага Бога. Усяго бачнага і нябачнага. Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага. Зышоў з неба і целавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. Паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі, судзіць жывых і памерлых, яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаем адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаем уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Чакаючы прыйсця збаўцы нашага Ісуса Хрыста, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб, абвяшчаючы свету Евангелие, дапамагаў людзям сустрэцца з Христом. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб Христос, прыйсця якога мы чакаем, напоўніў яго сваім спакоем. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб ён клапаціўся аб захаванні веры і нястомна паглыбляў яе. Цябе просім. Молімся за моладзь нашай краіны, каб яна добра падрыхтавалася да выканання сваіх будучых заданняў у грамадстве. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых, бацькоў, родных і дабрадзеяў, каб яны атрымалі спакой і вечнае жыццё збаўленых. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыях гэтай святой імшы. Просім здароўя, Божага благаслаўлення, апекі Маці Божай для Яўгенія Ракевіча. Цябе просім. І просім міласэрнасці Божай, вечнай радасці і шчасця ў валадарстве нябесным для памерлага Алега Ракевіча. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб перыяд адвенту паспрыяў паглыбленню нашай веры і падрыхтаваў нас да сустрэчы з Христом. Цябе просім. Усімагутны вечны Божа, які прагнеш збаўлення ўсіх людзей, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб нашыя дні былі напоўненыя спакоем. Праз Христа, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Пане наш Божа, прыми просім гэтыя дары, якія мы, даручаючы Тваёй шчодрасці, атрымалі, і якія сыноўняй адданасцю Табе ахвяруем, учыні, каб гэтая ахвяра стала для нас задаткам вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с духом Твоим. У гору серці. Узносим их нам. Подякуєм Пану Богу нашому. Он нагида и справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойчы, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакорою прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе ў зяні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем хвалу Тваю разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хвалі Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо пра Сына Твайго Пана нашага Езуса Хрыста, дзейсною моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Ісуса Христа, які нам наказаў здзійсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего престя хвале. Пане, успоминаючи збавчую муку Твайго Сына, а так само Его цудоўнае у воскресенье і небошесце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прыні яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Казімірам і усімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Твою неастомную дапамогу. Просім Тебе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету спакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугою Твоім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па волі Тваёй стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прыймі у валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усі веки і вечные. Бог нас так полюбил, что отдал нам, что послал нам як Збавителя своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. О Твое владарство и мощь, и хвала навеки.
Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, али на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Дорогие браты и сестры, передайте один одному знак спокою. Спокой нам усім. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, бласлаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Дивная хвала, могутность добрыня, благодаря, что створил сусвет, принизивший себе, он стался для всех нас, таки малый, як простый хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скарися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе, даришь ты все отдай, как целком нас принял, кто нам всего себе дает. Погляди, який покорний Бог, погляди,
Пагляди, який покорний Бог, і приняси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Противная хвала, могутность добрыня, благодаря, что створил сусвет, принизивший себе, остался для всех нас, таки малые гости хлеб. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Отче, мяне ты любишь не за тое, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Отче. Отче, мяне ты любишь не за тое, что я добрый, але тому, что твое я дитя, дитя твое я, Отче. Молимся. Боже наш Ойча, няхай збавенным будзе наш удзел у гэтай таямніцы, праз якую ты вядзеш надземных пілігрымаў па дарозе да неба і вучыш усім сэрцам любіць вечныя даброты праз Хрыста Пана нашага. Амен. Святы Арханёле Михале, учи нас у змаганні, цям абароною спакусаў і пастак злога духа. Покорно просім, як найважнейший Бог з войска небеснага, моцою Божою скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен. Дорогие браты и сестры, об'яви душпастерські на гэты тыдзень, але таксама на Адвент. 30 листопада у сераду свята святого Андрея Апостола. 3 снежня, субота, успамін святого Францішка Ксаверія Святара.
Святая імша на наступным тыдні у нашым стаўпецкім касцёле. У панядзелак і суботу будзе о 9 і 18 гадзіне, а ў астальныя дні будзе о 7 і 18 гадзіне. У нядзеля, як заўсёды. Чаму? Распачынаецца таксама на працягу тыдня святая імша, яка называецца раратняя. Яна будзе адбывацца аўторак, серада, чацвер, пятніца, субота. Усе дні о 7 гадзіны раніцы, але ў суботу будзе о 9 гадзіне раніцы. У панядзелак не будзе. Запрашаем усіх на гэтую удзельнічаць у раратніх святых імшах, асабліва дзяцей, так, троху рана. Трэба паднімацца, але прашу вас таксама прыносіць з сабою так званыя свечкі раратнія. Гэта для таго, каб, бо на пачатку святой імшы запальваем свечкі, будзе невялікая працэсія. І пагэтаму для гэтага запрашаем. Слова «рараты» сваё бярэ пачатак ад лацінскай песні «Рораты цэлі де супер», «Дайце нябёсы росы з вышыняў», якая спяваецца ў перыяд адвенту, звычайна на пачатку раратняй святой імшы, але таксама можа спявацца ў іншых імшах. Чым для высклай зямлі з'яўляецца раса, тым Христос з'яўляецца для тых, хто яго чакае. І таксама ёсць аплаткі, можна набываць, ёсць календары, на наступны год можна набываць у нас у кіоску. Як вы ўжо заўважылі, пры ўваходзе ў малітоўную залу стаіць столік са скарбонкай «Карытас» і ўпрыгажэнні для навагодняй ёлкі. Калі ласка, удзельнічайце ў падтрымцы нашай стаўбцоўскай дабрачыннай суполкі, прапануйце свае ўмельствы, дапамогу. У сераду паміж заняткамі дзецям, якія ходзяць на катэхезу, будзем прапанаваць невялікі пасілак. Пакуль гэта так званы чай з бутэрбродамі, каб дзеці не былі галодныя, каб маглі пачакаць той ці іншы, паміж заняткамі па катэхезе. І пагутарыце з дзецьмі наконт заняткаў у гуртах, прапаноўваем свае паслугі. Магчыма, хтосьці захоча падзяліцца сваім умельствам. Я хочу шчыра выказаць удзячнасць за вашы ахвяраванні на будаўніцтва нашага касцёла і за дапамогу пры касцёле. Я вельмі удзячны, што стараецеся заўсёды прыходзіць, каб дапамагчы, асабліва ў суботу. У суботу у нас так на працягу тыдня мы яшчэ ложым плітку, як бачыце, ўжо так даволі вялікі кавалак пакладзены пліткі. Засталося толькі вось гэты бок, гэтая старана. Але так потом заўсёды тут ёсць так, трэба што і пыл выцерці, і так шмат такіх розных прац па касцёле. Яшчэ на працягу гэтага тыдня будуць у нас і раратнія святыя імшы, акрамя заўтрашняй ранішняй святой імшы, у капліцы, пакуль яшчэ на працягу гэтага тыдня, але мяркую, што можа неяк удасца даволі шмат зрабіць, каб закончыць пакладку пліткі. Калі нічога не зменіцца, 10 числа запланавана вернуць нам парэшткі слугі Божага айца Фабіяна, і яны будуць размешчаны там, дзе ксёндз спавядае, у тым месцы. Мы падрыхтуем там той пакойчык, яны будуць знаходзіцца там, і там можна молиться при гробе айца Фабіяна. Пастараемся, каб гэта адбылося урачыста, але перш за ўсё гэта наш вялікі стаўпецкі заступнік, які шмат стагоддзяў заступаўся над нашым горадам, і мы вельмі цешымся, што вось мы знайшлі парэшткі айца Фабіяна і можам далей продолжать, хоць і многія з нас продолжали молиться праз яго заступніцтва. Я шчыра дзякую вам за дапамогу, за ахвяраванне. На гэтым тыдні мне абяцалі паставіць вялікія дзверы ў касцёл, і таксама на гэтым тыдні абяцалі, што прывезуць лаўкі, каб сабраць тут уже, каб былі лаўкі ў касцёле. Ну, троху будзе нам так, троху весялей. Будзе так, нарэшце дачакаліся такой, кажуць, лаўкі ў касцёле, гэта такая хвіліна
асаблівая для Дома Божага. Я дзякую шчыра за вашу дапамогу, за тое, што стараецеся, каб вось наш касцёл функцыянаваў належным чынам. Гэта вельмі важна. У ларку можна набыць, як я ўжо сказаў, камплекты аплаткаў. Ёсць новы запавет, малітоўнік, Бог добры. Я вас прашу таксама, набывайце часопіс Аве Марыя, гэта наш каталіцкі друк. Набывайце таксама для тых, хто не можа дайсці да касцёла, старэйшых людзей, а ім цікава было б даведацца, што пра каталіцкае жыццё ў Беларусі, пагэтаму ось можа на працягу адвента так пастарайцесь троху так, ваша будзе такая дабрачынная місія, як вось такі ўчынак міласэрнасці, што тычыць вось адвентовых такіх учынкаў, якія мы робім, якія стараюся рабіць, асабліва перад вялікімі святамі. Гэта вельмі важна. І як я ўжо ўзгадаў пра календар, таксама можна набыць календар. Няхай Бог усемагутны благословляе кожнага з нас. Прыміце Божае благословенне. Пан за вами. И с духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуємо